Ісіясехаліягічная драма сумеснай вытворчасці Аўстрыі і Бўгарыі. Паставіла фільм у 2012 годзе маладая аўстрыйская рэжыссерка Аня Слямонаецц. Гэта другая у яе кар'еры паўнаметражная мастацкая стужка, папярэдняя яе праца, гэта здарылася незадоўга да. 2007 годзе атрымала прыз за інавацыі ў праграме маладог кіно на берлінскім кінофестывалі На фільмом ісспані працавалі творцы з розных краінаў У ролі загадкавай магдалены знялася нямецкая акторка аўстралійскага паходжання татяа александр. Ролю малдаўска ўцікача савы выканаў папулярны французскі актор Грэгуар кален. Музыку да фільма напісаў адзін з лепшых еўрапейскіх кінакампазітараў, брытанец нямецкага паходжання Макс Рхта. Гостцем інналюбу сёння магістр тэалогіі, выпускнікЛблінскаталіцкага універсітэту, Віктор Шуккілович. Віктор, месца дзеяння гэтага фільма э, закінутая царква у вельмі багаты краіне аўстрыі у гэтай царкве свой прытулак знаходзіць у цікач з усходняй еўропы царква mm -hmm. закінутая нікому не патрэбная ціневвееш гэта метафарай непатрэбнасці рэлігіі і веры ў сучаснай цывілізацыйнай ўропе так э, мне вельмі спадабалася тое месца царкват у аўстрі і э, э, ёсць у ёй нешта такое магічнае містычнае Euh, нешта такое своеасабліва якое прыцягвае увагу euh, і мне моцна мяне вельмі здзівіла калі пры ўваходзе ў царкву ксёнцак зайшоў пачаў адкрываць статуі закрытыя э, такімі наміткамі заслонамі так, і э, я тады ад падумаў что вось гэта Дзе, э, дзе людзі ўвогуле у гэтай царкве і чаму заслоненыя гэтыя статуі гэтыя святыя э, яны нібыта схаваныя ад людзей але людзі таксама не імкнуцца, імкнуцца прыйсці паглядзець на іх я вось падумаў э, ну вось прыкра што у аўстрыі вось у гэтай маленьй вёсачцы няма, няма вернікаў зусім гэта царква нікому не патрэбная И, э, Як бы рэлігія нашыя карані хрысціянскія яны сапраўды нібыта заслоеныя там заходняй еўропе так як у гэтай маленьй невялічкай царкве я таксама падумаў что гэта пэўна ёсць сімвал і рэжысёрка хацела паказаць што вось як непатрэбныя вось гэтыя святыя заслоненыя посцілкамі так і зараз э, вера рэлігія маральнасць таксама яна заслоненая прыхаваная яна э, асабліва нікому не патрэбная і ніхто да гэтага не імкнецца ніхто не прыходзіць паглядзець на маральнасць як ніхто не прыходзіць у маленечкай царкве у э, аўстры паглядзець на святых на старыя фреспе ці памаліцца увогуле то тады людзі выбіраюць казино лю э, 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 ну так людзі выбіраюць казино ўсё ж такі э, у іх ёсць выбар у іх ёсць выбар паехаць у царкву мы бачым э, там працуюць там працуе э, чалавек гэты ўцякаж сходняй Еўроппы там працуе рэстаўратарка але э, людзі выбіраюць каззіок Пра гэта мы бачым таксама ў фільме адзін э, з герояў. Гэта чалавек залежны ад азартных гульняў. Ён ідзе ў казино і на ягоным вобразе відаць, як чалавек залежны ад граху. Гэта такі тыповы грэшнік, чалавек, які грае ў казино. Здаецца яго ўсё добра ў жыцці. Ён мае добрую жонку, У яго паслухмяныя дзеці, Э, жыце чешыцца ён напэўна добра зарабляе але не ось нешта яму перашкаджае нешта... не выбіюць грэх, грэх а не веру што mm... Ч... адбываецца ў сучасным свеце чаму людзі адкідваюць старыя хрысціянскія каштоўнасці і выбіраюць грэх у якасці каштоўнасці там что ведаеце мне здаецца старая маральнасць старыя каштоўнасці яны э сышлі на бок людзі их адсунули засланілі за слонамі а не стварылі ніякіх новых каштоўнасцей не, э, не паказалі як бы іншым і, сам, і самым э, сабе што існуе нешта да чаго патрэбна і да чаго варта імкнуцца і яны ў такой пустцы і знаходзяцца у такой самотнасці мы бачым у гэтым фільме что героі усе героі яны самотныя яны некія адзінокія э, яны шукаюць свайго шчасця імкнуцца да шчасця уперад каб быць шчаслівымі адчуваць сябе моцнымі але э, таксама як той галоўны герой які імкнецца ў іспанію э, он гаворыць что я еду в іспанію бо там людзі баяцца бога хіба можа быць краіна цэлая краіна у якой усе баяцца бога ну, я думаю что ён стварыў э, герой э, галоўны стварыў для сябе такі вобраз гэта для яго іспанія э, пэўны рай так да якога э, мы імкнемся кожны з нас імкнецца да нейка такога месца дзе хоча быць шчаслівым знайсці сваё месца у гэтым жыцці хіба что э, мы хоча закра... ко... кожны з нас там жа закрабі э, да. я думаю я думаю что няма ўвогуле нідзе цалкам святых людзей нідзе няма цалкам грэшных людзей цалкам такіх зусім якія адышлі і страцілі вобраз божа пра і таму гэта вялікі плюс тут для э, рэжысёркі што яна стараецца вось разаобрацца збла веру вы паглядзіце что адбым у, у, у храме людзі, якія хочуць рэстаўраваць яго, працуюць там, займаюцца сексам, скажам, на падлозе, грахоўнасць у храм, які яны прыйшлі ў пошуку бога. Пы пытанне так, ці яны прыйшлі ў пошуках бога? Я уцяплі ад гаху і шукаюць сябе ўсё ж там. Я шукаюць шчасця, але па дарозе мыляцца, памыляюцца так euh, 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 займацца сексам у храме у святыні канешне гэта, э, гэта не вельмі пэўна э, парушэнне сакральнасці сакральнай прасторы я гэта так так успрыняў але гэта прафанацыя так гэта касцёла але касцёл перад гэтым ён ужо існаваў як пустыня ён не існаваў як касцёл так гэта, э, месца дзе стаяць заслоненыя фігуры дзе рассыпаюцца фрэскі э, якія разлятаюцца ў пыл у друз дзе мурашы ходзяць так э, мурашы як сімвал упадку пэўнага я так успрыняў гэты вобраз у э, фільме і гэта мне таксама э, пэўная асацыяцыя прынесла з кнігаю габриэля гарся маркеса сто год адзіноты там таксама мурашы былі сімвалам Упад прыкме той упадку, што вось э, дом разваліцца, што э, справы у герояў гэтай кнігі таксама закончыцца кепска, вельмі дрэнназда алюзію адсылак да бібліі так, а пачынаючы ад імя магдалена цэнтральнай героінны. Euh... У чым яны перадусім дзеля чаго вельмі шмат у фільме сапраўды як вы заўважылі адсылак да бібліі гэта імя магdaleна тады такі быў яшчэ моцны момант калі адзін з герояў мые ногі прастаытніцы жанчыны жанчыне, якая займаецца прэстытуцыяй гэта мне мяне неяк здзівіла так прынесла пэўныя думкі развагі мне там з'яўляецца крыж як працуе чалавек на кране і у пэўным момант пэўным моманце гэты экран робіцца падобна да крыжа касцёл так фрэскі тады параўнанне параўнанне аднаго з герояў і гаворыць да жонкі, што нас сухае там як пустыня, гэта таксама біблійны пэўны вобраз у старым запавеце казалі што жанчына сухае як чаго ўсё гэта рэжыссерка зба гледзеш бы Я мяркую рэжысэрка хоча паказаць, што мы існуем у пэўнай прасторы, дзе вельмі шмат сімулякраў, дзе шмат э, рэчаў, якія за, э, нешта замяняюць і гэтыя рэчы у гэтай прасторы яны замяняюць бога і маральнасць сублімацыя веры гэта так гэта пэўная сублімацыя веры у э, гэтым э, мы, выявляем, мы думаем что мы выяўляем сваю духовнасць праз гэта мы э, набліжаемся да бога э, А, але гэта просто заменнікі, гэта просто рэчы, якія нас акружаюць, але нічога не знаць таксама як не значыць нічога рознай шапікі з іконамі один з самых адмоўных персанажаў на шыі мае крыж так але гэта ніяк не суадносіцца з ягонымі ўчынкамі гэта просто напэўна для яго упрыгожання так? а, з ваша гледзяшча рэлігія а і мастацтва сучаснае, якія іх могуць быць дачыненні можа вот, напрыклад такі, чла... такі фільм а наблізіць чалавека зноў да царквы да рэлігіі да веры наколькі апраўдана ўвогуле здымаць фільмы пісаць кнігі пра э, рэлігійныя пошукі чалавека вядома, mm. у старажытнасцю сярэднявечча рэлігія была галоўным натхненнем для творцаў и цяпер тое самае можна рабіць гэтыя вобразы старыя вобразы іх можна зноў жа ж аднавіць адрэстаўраваць паднесці да людзей у правільнай форме, но бядаў тым што мала каму хочацца гэтым займацца ісе як я кажу адышлі ад старых каштоўнасцей, а новых няма і не маюць людзі такіх маральных компасаў, маральных арыенціраў, куды што рабіць, дзе знаходзіцца а адказ э, просты ісці ў касцёл чытаць, вучыцца, спрабаваць нешта знайсці, расшыфраваць э, для сябе э, э, по іншаму глянуць на некаторыя словы, якія, здаецца прыеліся і э, думаю тут вялікі патэнцыял. Просто трэба занняцца Ддзякую за размову, я думаю, что кожны чалавек, які мае і душу і мазги, ён так ці інакш шукае сябе у прасторы духовнаю, духовнай прасторы. і той фільм, які мы прапануем зараз паглядзець, акурат і скіраваны на пошук сучасным чалавека сапраўдных каштоўнасцяў. Пошук, выйсця ступякоў лебіытаў, Мачыма, адзін і самы просты са шляхоў, гэта і ёсць шлях да касцёла.